Якая прыгожая назва ў нашай краіны Беларусь. А яшчэ мы завём яе радзіма, а яшчэ бацькаўшчына. Радзіма, бо тут мы нарадзіліся, бо яна нам самая родная з усіх краін на цэлым свеце. Бацькаўшчына, бо яна дасталася нам ад бацькоў нашых, а ім ад іхніх бацькоў, нашых дзядоў, а далей ад прадзедаў, ад прапрадзедаў. І так аж да самых далёкіх продкаў. Над шырокімі палямі, над векавечнымі пушчамі, над зялёнымі лугамі, над блакітнымі стужкамі рэк і рачулак, над люстрамі незлічоных азёр лунаюць у высокім небе белакрылыя буслы. Таму паэт назваў краіну нашу зямлёю пад белымі крыламі. Жыта ў полі, яблыкі ў садах, свойская жывёла на падворках, звяры ў лясах, рыба ў водах. Ды хіба пералічыш усё. Але самы вялікі скарб Беларусі – гэта людзі, беларусы. То ялінкі, то сасонкі падпіраюць небакрай. Прыгажэйшыя старонкі не знайсці, як не шукай. Пахне збожжа свежым хлебам, сыпле золата жніво. Жаўрукі звіняць пад небам, славяць свету хараство. На бярозе белы бусел, пад бярозаю ручай, а завецца Беларуссю непаўторны родны край. Артур Вольскі напісаў шмат твораў пра сваю родную краіну Беларусь. Чытайце творы Артура Вольскага. Яны дапамогуць вам пазнаць свой край, пашырыць кругагляд, далучыцца да прыгажосці роднай мовы. Творы Артура Вольскага выхоўваюць патрыятычныя пачуцці і шчырую любоў да сваёй бацькаўшчыны.